Добрай раніцы, шаноўнае спадарства. Вы, напэўна, ўжо ведаеце, што ў Злучаных Штатах разгарэўся скандал ужо прыкладна месяц, нават больш, звязаны з тым, што і прэзідэнт Трамп, прэзідэнт Амерыкі і ягоны міністр Кеннеді заявілі, што парацетамол вядзе да аўтызму, паколькі яго прымаюць у масавых колькасцях цяжарныя жанчыны. І вось замест таго, каб неяк устрымацца ад прыняцця гэтага медычнага прэпарата, цяжарныя амерыканкі пачалі масава насуперак Трампу спажываць парацетамол ізноў жа ў велізарных колькасцях. Мяне, шаноўнае спадарства, вось што зацікавіла ў гэтай ўсёй гісторыі. Скажыце, а калі б Лукашенко вам сказаў, беларускія апазіцыянеры, скажыце, што нейкі медыкамент уяўляе небяспеку для здароўя і жыцця, то сталі б беларускія апазіцыянеры і змагары і барацьбіты з Лукашэнкам масава спажываць такія лекі насуперак самому Лукашэнку, як гэта зрабілі актывісты Злучаных Штатаў Амерыкі насуперак Трампа. Нешта мне падказвае, што беларускія апазіцыянеры не сталі бы так рабіць. І гэта мяне выводзіць на вельмі цікавую думку. Там у Амерыцы зусім прапаганда так загадзіла мозгі амерыканцаў, што яны гатовыя ісці на самагубства толькі дзеля, каб зрабіць нешта дрэннае Трампу.